У эфіры пара з вами Евген Волошин. Гістарычныя рэчы, пра якія кажу даўно, раскрушваецца прама ў гэтыя дні. Выпуск палітвязняў 11 верасня, у тым ліку знакавых, як Мікола Статкевіч, это асабісты вораг Лукашэнкі. Ігар Лосік, якога даводзілі да самагубства ў калоніі, рабілі жудасныя рэчы, ламалі жыццё. Зміцер Дашкевіч, это, магчыма, іншае, магчыма, Павел Северынец. Это толькі пачатак працэсу. Выпусцілі 5 дзесяткаў людзей, там, замежных грамадзян. Кажуць пра 1300, 1400, магчыма, пра спыненне ўсяго працэсу, пра пацяпленне рэпрэсіўнага клімату, пабачым. Дык вось, гэты працэс выпуску палітвязняў. І удары па Польшы дронамі, ну не удары, давайте назовем гэта атакай дронамі, но это натуральны акт агрэсіі. Гэта звёны аднаго ланцужка, гэта ўзаемазвязаныя працэсы. А што адбываецца? Адбываецца тое, што нарэшце зараз Лукашенко спрабуе саскочыць з пуцінскага кружка, разумеючы, што для Пуціна Беларусь гэта толькі плацдарм. Рана ці позна з тэрыторыі гэтага плацдарма пачнецца агрэсія, і тады канец і Лукашэнку, і Беларусі. І вось Лукашенко пры дапамозе Трампа, як не дзіўна, пры дапамозе Сі Цзіньпіня спрабуе саскочыць з гэтага кружка. Для Пуціна гэта катастрофа. Это нават горш, чым вот тое, што яны зараз маюць ва ўкраіне. Гэта канец проста расійскаму імперскаму праекту, калі гэта рэалізуецца. Расія, я бы нават так сказаў, у найбліжэйшыя часы, і ўжо гэта адбывалася, вось гэта атака дронамі, паспрабуе сарваць гэтыя працэсы нашай, вся эта імперская канцэпцыя пуцінскай Расіі, увесь гэты праект, можна проста выкідваць на сметніцу. Таму нічаму не здзіўляйцеся, што адбудзецца. Там нават з Лукашэнкам, калі нешта адбудзецца, нават калі вайсковая эскалацыя ўнутры Беларусі адбудзецца, нічаму не здзіўляйцеся ў гэтыя дні. Я яшчэ раз паўтаруся. Выпуск палітвязняў. Атака дронамі Польшы, все-таки назову гэта атака. Закрыццё межаў, от Польша закрывае памежныя пункты пропуску. Вучэнне Захад 2025 гэта звёны аднаго ланцужка. І давайте пагутарым у гэтым відэа. А што можа быць? Якія рызыкі ёсць для Беларусі? Ці можа пачацца вайна? Ужо праз кароткатэрміновай перспектыве, вось каб нейкія ўдары па Беларусі, баявыя дзеянні ў Беларусі. Ці можа вось гэты плот на польска-беларускай мяжы, ну увогуле на межах Беларусі і еўразвяза, пераўтварыцца ў беларускі мур на манер берлінскага, што все, просто жалезная заслона. Давайте пра гэта пагутарым. І давайте пагутарым, а як так атрымалася, што самыя такія магутныя геапалітычныя суб'екты планеты Зямля увязаліся у барацьбу за Беларусі, кожны дзень думаюць пра Беларусь. І Сі Цзіньпін, і Трамп, і Пуцін, і не толькі. І еўразвяз, усе думаюць пра Беларусь. Чаму? У тым ліку прагучаць тэзісы аналітыка Сергея Бульбы і генерала ў адстаўцы, экс-намесніка кіраўніка Службы бяспекі Ўкраіны Віктара Ягуна. Напэўна, вы чакалі, што выпуск будзе з удзелам Сергея Бульбы. Праграма з ім выйдзе у пятніцу 12 верасня. О 12 гадзіне па Менску адкрывайце канал Белсат Ньюс у Ютьюбе, там вось перадача Сергей Бульба, аналітык, дасведчаная асоба Аксана Колб, змястоўная, вельмі цікавая гутарка. Як толькі праграма выйдзе, то і пад гэтым відэа замацую першым каментаром спасылку на гэтую праграму, таксама змяшчу спасылку ў апісанні. Таксама нагадаю вам, што праект «Пара» гэта, я б сказаў, унікальны беларусацэнтрычны праект, які існуе без цэнта фінансавання. Калі вам цікава і бяспечна, можаце дапамагчы зрабіць данат праз платформу Buy Me Coffee. Спасылка таксама ў апісанні да гэтага відэа. Такім чынам, гістарычныя рэчы, выпуск палітвязняў, тым больш такія асобы, як Мікола Статкевіч, гэта пэўны маркер. Дагэтуль, пакуль я записываю гэтае відэа, не зразумела, што з ім, таму што адмовіўся прымусова дэпартавацца з Беларусі Мікола Статкевіч, не гледзячы пра доўгія гады, праведзеныя ў зняволенні. Но это чалавек, які гатовы аддаць жыццё для Беларусі. Это асоба, якая не стала б засяроджвацца на пілёшцы грантаў, на вот этих леваліберальных гульнях. А это чалавек прынцыповы, чалавек ідэйны, як і Андрэй Пачобут. Можна спрашацца, паляк ён этнічны, ці вот это всім беларусам беларус. Спадзяюся, хутка ў спісах на вызваленне мы пабачым і Пачобута, у тым ліку з мэтай, каб яго вызвалілі і перакрываліся межы, у тым ліку з гэтай мэтай.
пункты пропуска на польска-беларускай мяжы. Палякі адчулі, што вось ён момант, калі можна націснуць вот это вучэнне захад, экзістэнцыйная небяспека для Польшы, шмат задачаў наперадзе, вызваленне пачобута, што вось ён момант, і яны пайшлі, увязаліся ў сур'ёзную гульню, каб у тым ліку націснуць на Кітай, перакрылі ж і транзіт кітайскіх грузаў праз беларуска-польскую мяжу. Тысячы мігрантаў, калі пёрлі, не перакрывалі транзіт, а тут вось наважыліся на такую меру, адчулі момант, бо нешта вось вісіць у паветры, што з'явілася в акно магчымасцяў. Ну, для амерыканцаў, якія, ў прынцыпе, раскруцілі гэты працэс, дзякуй, як кажуць, Дональду Трампу, гэта не толькі прычына ў тым, што атрымаць нейкую медыйную перамогу, все, Трампу давайце Нобелевскую прэмію міра. Амерыканцы заходзяць у Беларусь. Прытым сам Лукашенко папрасіў Трампа зайсці ў Беларусь і таксама ўплываць на Беларусь. З тымі ж просьбамі ён звярнуўся да Китая, для таго, каб Беларусь не была пад эфектыўным кантролем Расійскай Федэрацыі, Пуціна, Крамля. Таму што нават Лукашенко ў выніку зразумеў, што ніхто не збіраўся на яго нападаць, ніхто не збіраўся і блізка яго скалупнуць. Уся пагроза шла ад Крамля, і нават ногі пратэстаў 2020 года растуць, вушы тырчаць з Крамля. Я думаю, это всім відавочна. Пэўныя кандыдаты, якія увязаліся тады ў перадвыбарчую барацьбу, нават, я думаю, не асэнсоўвалі тонкасці гэтай гульні, а паліттэхнолагі ўсё пралічылі, але не пралічылі рэакцыю беларускага народа, які выйшаў пад чырвона-белымі сцягамі. Такім чынам, амерыканцы увязаліся ў гульню, ў бітву за Беларусь, таму што справа ідзе да эскалацыі. Справа дойдзе да таго, што амерыканцы прымуць рашэнне даставіць ва ўкраіну, будуць біць эканамічна па Расіі, таму што абсалютна недамоваздольныя Трампу, прыніжальным становішчы. І як змяніць эту сітуацыю? Біць эканамічна, можа быць і да зніжэння сусветных коштаў на нафту чарга дойдзе, пакуль гэтага і блізка няма. А другі элемент – это перадаваць украінцам належную зброю. Зброя ідзе праз польска-украінскую мяжу, а паўплываць, каб эта зброя не шла, можна зноў-такі толькі з беларускага плацдарму, у тым ліку пры дапамозе, ёсць апакаліптычныя сцэнары, ударыць тактычнай ядравай зброі з Беларусі, каб у палякаў, калі што ў Беларусю адказ прыляцела, у палякаў знікла жаданне перапраўляць вось гэтую зброю і дэстабілізаваць Польшу ў нейкі момант, калі не ядравы сцэнар, дэстабілізаваць не 19 дронамі, як зараз выйшла. Дарэчы, большая частка гэтых дронаў імітацыйная, гербера, дроны-выведнікі. А тысячамі дронаў з баявой часцю проста дэстабілізаваць краіну, каб зноў-такі гэтыя механізмы перапраўкі зброі папросту не працавалі. Ну, галоўная мэта этой расійскай правакацыі, это ж у Беларусі была амерыканская дэлегацыя ў гэты момант. Дамаўляліся па паляпшэнню стасункаў між Беларусю і ЗША сарваць гэты працэс, сарваць вось гэтыя кантакты Трампа і Лукашэнкі. Для Расіі гэта катастрофа. Расія думала, што Беларусь ужо ўсё ў кішэні, Лукашэнка ў кішэні. Для іх страта Беларусі, вось немагчымасць узяць плацдарм пад эфектыўны кантроль, это катастрофа, это канец усяму імперскаму праекту. Это вялікая бяда, это можа да канца Расіі прывесці, так? Без актыўнай фазы вайны на тэрыторыі Беларусі, вось такі аблом. Я думаю, Пуцін сёння проста кусае локці, што ён не знішчыў Лукашэнку, калі той быў слабы, што яшчэ вось на пераломе 24-25 гадоў, калі так званыя выбары у Беларусі адбываліся, ну, перапрызначэнне Лукашэнкі, яны ж там пагражалі дэстабілізаваць сітуацыю, не змаглі гэтага зрабіць, не захацелі, было не да таго. Я думаю, сёння Пуцін проста кусае сябе за локці. Таму у нас застаюцца вось гэтае вучэнне Захад 2025. Я даўно і не здарма казаў пра тое, што магчыма будуць ашаламляльныя наступствы ў сувязі з гэтымі вучэннямі. Хоць сёння мы не ведаем пра нейкія сур'ёзныя расійскія кантынгенты на тэрыторыі Беларусі, это вельмі добра. І кіраўнік дзяржаўнага ўправлення выведкі ўкраіны Кірыл Буданов сказаў, што нічога не адбудзецца, што у іх ёсць інфармацыя, няма ніякіх сур'ёзных кантынгентаў для вайсковай агрэсіі у бок Украіны, у бок там Балтыі,
там каб дзейнічаць па сувалкаўскай прасторы ў бок Польшы, гэтага ўсяго на дадзены момант няма. Вайны не адбудзецца ў Беларусі прама зараз, ён лічыць. А што думае генерал Віктор Ягун, ці можа разгарэцца вайна у сувязі з вучэннямі Захад 2025, я маю на ўвазе вайну ў Беларусі? Тобто вони розуміють, що вони можуть зайти, вони можуть там напакостити, можуть там порозстріляти людей, ну, чи чергову бучу влаштувати. Але втримати цю територію в них точно немає можливості. Тому що ну, після того, я не знаю, тоді вже точно світ підніметься. І вже тоді не будуть розмов про те, що там... да, проблема Заходу не в тому, що він неспроможний, а в тому, що він важко піднімається. Але вже після цього він вже зараз, ну, не то, що готовий, але морально-психологічно вже підготовка проведена. А тут, коли вони з'являться не просто десь там на кордонах, а вже на території, це однозначно. Тому все ж, на що вони можуть спроможні, це вони можуть спроможні на дрібні провокації. Так вони можуть зайти, там, наприклад, в Латвію, і там пару сіл, які російськомовних там є на кордоні, сказати, що це наша, територія, ми тут незалежні від ЄС і НАТО, і взагалі не лізьте сюди, ми тут самі будемо собі розбиратися своєю історією, а ми незалежні лісні стрілки, там, не знаю, зелені чоловічки по-іншому. І будуть дивитися на реакцію, як воно буде. Контртерористична операція, там, чи загальна операція, чи піднімуть літаки НАТО, там, ну, як літаки підняти проти села. Це от такі дрібні провокації. Ну, широмасштабно, там, колонами, ну, піднімуть вони колонами. Як колонами підуть, так їх і розстріляють з літаків ті колони. Що вони будуть прикривати своїми літаками ті колони? Тільки вони війдуть в простір НАТО, зразу ж стануть мішенью для засобів ППО. Але, шановныя гледачы, не спяшайцеся выдыхаць, не ўсё так проста. Расейцы разумеюць цудоўна, што калі далей пойдзе вось гэты працэс, гэтыя кантакты Лукашэнкі з Трампам, так Лукашенко прыкідваецца, што я толькі там з Расеяй, а гэта вот для нашай супольнай выгады. І вам патрэбен вот стабільны беларускі плацдарм. Ну, Лукашенко зразумеў, дзе пагроза з Расеяй. І Пуцін, я думаю, ўжо раскусіў, што все, Лукашенко ідзе на манеўр. Лукашенко хоча саскочыць з кружка. Ён знайшоў момант, калі это можна зрабіць. Вось ён, кульбіт у паветры, адбываецца прама зараз на нашых вачах. І ў наступныя дні ці тыдні адбудзецца все магчымае, каб сарваць гэты працэс, нічаму не здзіўляйцеся. Калі нешта здарыцца з Лукашэнкам, все, і наступнае відэа будзе відэа-эпітафія. Будзем вспамінаць біяграфію такого яркага палітыка. Альбо знойдуць нейкія варыянты паўплываць на Лукашэнку, каб ён все цалкам змяніў пазіцыю. Но я думаю, што все, працэс запушаны, пайшоў Лукашенко на сур'ёзныя рызыкі, і все это будзе працягвацца. І гэта для нас тактычна вельмі добра, хоць сам Лукашенко это, канешне, абсалютна злачынца, які агромісты урон нанёс Беларусі. Колькі людзей з'ехала, дадзеная Еўрастата з 20 по 24 год уключна, мільён беларусаў еўразвяз амаль. Ну, хтосьці вярнуўся, нават атрымаўшы першасныя віды на жыхарства. Ну, это гіганцкая лічба без вайны. То, што і трэба было Крэмлю. Ну, вот зараз пераломны момант, мяняецца сітуацыя. І Расія зробіць усё магчымае. Сергей Бульба выказаў такую гіпотэзу, што за гэтыя гады у Беларусі падрыхтаваны ўжо ударны кулак з беларусаў. Пытаннем займаўся генерал унутраных войскаў Карпенкоў, вось гэтыя карпенкоўскія атрады, якія абвучалі вагнераўцы, што мелі баявы досвед. Там і другія спецпадраздзяленні, з якімі Карпенкоў завязаны, што ўжо створаная магчымасць для фармавання, ужо ён сфармаваны, ударнага кулака у 30 000 падрыхтаваных байцоў. Вельмі такая сур'ёзная сіла, прытым вельмі добра навучаных байцоў, якія несуць рэальную пагрозу і могуць вось так нечакана падчас гэтых вучэнняў, напрыклад, арганізаваць правакацыю. І вот это вялікая небяспека. І пайшло-паехала, закруцілася падмога з Расіі там і гэтак далей. З Лукашэнкам нешта робіцца, і сітуацыя сёння выглядае яна, што вот стратэгічна спрыяльная для нас, а можа павярнуцца вельмі негатыўна, таму выдыхаць няма нагоды. Таму і датычна вайны выглядае, што все складваецца пазітыўна, што змаглі мы пазбегнуць гэтага апакаліптычнага сцэнара. Як не дзіўна, нават удзельнічаючы ў ту агрэсію нападзе на Ўкраіну. Паліва рабілі для расійскай авіяцыі, не было па НПЗ удараў.
працавалі на военно-прамысловы комплекс Расіі. Не было ніякіх удараў і наступстваў. Все абсалютна Лукашенко змог адскачыць. Што будзе далей, паглядзім, але змог адскачыць. Але все это можа павярнуцца з ног на галаву ў найбліжэйшыя дні, і трэба таксама это разумець, што не павінна быць вайны, а можа выбухнуць. Ось з такіх варыянтаў трэба сыходзіць, адпаведна і з мяжой. Сітуацыя можа так выкруціцца, што зараз все адмены санкцый, значыцца пацяпленне, все добрасуседства, пачынаем дамаўляцца, там і гэтак да кампрамісы, што ўвогуле і мяжу ў баброўніках адкрыюць. Там гатовыя да адкрыцця. Я быў у тых баброўніках яшчэ вось у пачатку весны. І там персанал працаваў, яны рыхтуюцца да адкрыцця. З беларускага боку таксама там рэнавацыя была праведзеная. Дарогі ідэальныя з аднаго і з другога боку. І все межы запрацуюць як раней, як да ковіда. А можа быць так, што і ўтворыцца от правакацыя, все, закрываюцца межы, жалезная заслона, от як у часы СССР. І немагчыма на іншы бок перайсці, і такое можа быць. І да гэтага таксама трэба рыхтавацца. Але я тут падкрэслю, што раз ужо самыя ўплывовыя палітыкі свету заняліся Беларусю, думаюць пра Беларусь кожны дзень. І Трамп і ягоная жонка, і Сі Цзіньпінь, канешне, ну Пуцін зразумела, і палітыкі еўразвязаўскія, безумоўна. Ну то значыцца пайшоў працэс. Бітва за Беларусь ідзе поўным ходам. І все, па ідэі, не павінен спыніцца гэты працэс. Не павінныя зноў расейцы взяць Беларусь пад эфектыўны кантроль. Экс-кіраўнік польскай выведкі, агенцтва выведкі Пётр Краўчык днямі даў інтэрв'ю, сказаўшы, што нават для Еўропы, якая самая пасіўная зараз наконт барацьбы за Беларусь, Беларусь это самая важная, найважнейшая краіна для Еўропы сёння. Украіна, яна так ці інакш, яна ўжо будзе антырасейскай. Тут ужо на шмат-шмат год. А барацьба за Беларусь настолькі важную, вот яна будзе, ужо ідзе і будзе працягвацца ад 2 до 5 год. І фундаментальны інтарэс Польшы гэта павелічэнне суверэнітэта Беларусі. То бок, каб Беларусь была незалежная, пажадана багатая, што гэта фундаментальны інтарэс Польшы. Кажа экс-кіраўнік у нядаўнім мінулым польскай выведкі. Вось такія словы. Прытым даваў ён інтэрв'ю польскаму блогеру, і вот сам гаварыў пра Беларусь, што это вельмі такая сур'ёзная значная краіна. Ну чаму? Як вот так аказалася, што нават з Лукашэнкам, ну злачынца, які размахваў зброі масавага знішчэння, які пагражаў этой зброяй всяму свету, суседзям там, і гэтак далей, які разгарнуў генацыд унутры Беларусі і этнацыд, які стварыў усім столькі праблем, мігранцкі крызіс там, і гэтак далей. Як так атрымалася, што ўсё адно уплывовыя палітыкі, прытым не толькі от вар'яты, як Кім Чен Ын, які запрасіў Лукашэнку ў Пхеньян, не толькі Сі Цзіньпінь, так, які там змагаецца за сусветную дамінацыю, там Модзі, кіраўнік Індыі, краіны самай шчыльна населенай, па насельніцтве самай вялікай, і ядравай, абдымаецца з Лукашэнкам. Потым Шарыф, кіраўнік Пакістана, 5-я па насельніцтве ядравая дзяржава, все з Лукашэнкам. Да? Пра Трампа я ўжо сказаў. І не толькі спісы ты можна працягваць, всякія там Фіца там, і гэтак далей. І еўрапейцы некаторыя таксама з ім размаўляюць ужо. Ну як так, ну чаму? У чым сэнс, што вот Беларусь настолькі важная? А вось зразумела для Расіі, я сказаў, все, ты не пагражаеш Еўропе, ты прайграеш просто ў сённяшняй вайне, якую яны супраць Украіны развязалі, все амбіцыі імперскія все ідуць ва ўціль, увогуле это пагражае распаду Расіі, это зразумела. Для ЗША, каб вот кантраляваць, уплываць на бяспеку Еўропы, тут таксама зразумела. Але мала зразумела пра Кітай, чаму Сі Цзіньпін з Лукашэнкам 2 разы сустракаўся, і вось Віктар Ягун тлумачыць. Та стабільність, яку зараз забезпечує Лукашенко, їх влаштовує. Не демократична, а саме така. І ми, треба подивитися, Сі Цзіньпінь насправді так само активно працює із Орбаном, із Фіцо, із Вучичем. Тобто йому європейські країни, які він може взяти під контроль умовно і включити в свої ці якісь там стратегічні плани майбутнього і зробити там якийсь пояс,
а вони активно вкладають гроші. Там, ну, Чорногорію ми ще не згадали, де вони там мільярди вклали в інфраструктуру і зараз вимагають або повернення, або продажі портів в Адріатиці. Тобто це дуже серйозно. А ми тепер бачимо Чорногорія, потім іде Сербія, потім це як країни, якщо географію подивитися, Сербія, після Сербії йде Угорщина, ну і там Білорусь. І їм ще між Сербією, ну, Словаччина, да, там Сербія, Словаччина, Угорщина, це ж разом. І тепер їм треба або кусок України, або от, якби перескочити з Угорщини в Білорусь. Тобто цей пояс, який тримається на тих всіх ну, китайських, в тому числі грошах, їм дуже-дуже важливий. Це по-перше, ніж спину у НАТО, ніж спину в єС, і частково вони можуть впливати на певні політичні речі в ну, стратегічному плані. Причому, як не дивно, Росія в тому плані відіграє другорядну роль, тому що вона про ті позиції, які вона мала в Європі, вона їх просто проспала б, і вони ну, найближчий час точно не повернуться. Ідзе перападзел свету, і будуць стварацца новыя геапалітычныя цэнтры. Так? І ў нашым рэгіёне, ну, Беларусь вельмі важны пазл для ўсіх. Для Расіі, для іхнага імперскага праекта, які, дай бог, не рэалізуецца, таму што ўсё ідзе па сцэнарах, як з СССР, звярніце ўвагу. Няўдалая вайна, тады ў Афганістане 80-е гады. І пасля этой вайны нізкія кошты на нафту, эканамічныя праблемы, распаўся СССР. Сёння тое ж самае мы назіраем. Няўдалая вайна ва ўкраіне, а яна няўдалая, ніякія мэты яны нічога не змаглі дасягнуць. Страты агромныя панеслі, бяды шмат нарабілі. Ну, это ж негатыўныя наступствы, там жа ж больш за $500 мільёны ўжо патрачана на гэтую вайну, эканоміка ў рэцэсіі, паўторыцца распад. Таму все, это імперскі праект, яго не будзе, но Беларусь была важным пазлам, так, і пралічыліся расейцы, пякліся, як я і казаў, на Лукашэнку. Лічыце, сёння Лукашенко Пуціну нож у спіну утыквае. Значыцца, для Китая все не просто ж так 2 разы з Лукашэнкам сустракаліся. Для іх, для рэалізацыі іхнага пояса ў Европе, каб уплываць на всю Европу, таксама Беларусь вельмі важная. Тут улез Трамп. Ужо праблемы атрымліваецца для Китая, так? Ужо не все так проста, не такі друг Лукашенко. Для романтычных праектаў інтэрмарыума вось краіны былога вялікага княства літоўскага, так, адна з самых такіх перадавых краін свету. Нават не ў плане кулака, а ў плане інавацыя, у плане дэмакратыі і гэтак далей, яшчэ ў часы сярэднявечча. Это ж унікальная была дзяржава, Беларусь была ядром, цэнтрам. Украіна, Беларусь у стратэгічным хаўрусе разам з краінамі Балтыі, магчыма, з Польшай. Новы свет, новы геапалітычны цэнтр, абарончы пояс Европы. І тут Беларусь важная. І не толькі, і ў іншых праектах. І атрымліваецца сітуацыя, што ў вайсковыя часы такое месцазнаходжанне, такая важнасць, яна небяспечная, таму што проста цябе могуць спапяліць, калі пачнецца эскалацыя, якая можа пачацца. От адна іскра і пажар. А ў часы мірныя это можна выкарыстоўваць, тым больш з такім народам, як беларускі, дысцыплінаваны, там не спазняюцца, адказныя. І вернуцца многія дадому, божа мой, калі з'явяцца перспектывы. То сапраўды сур'ёзныя перспектывы нас чакаюць. Калі я не ведаю, любы супрацоўнік, ну не лайдак, там не ведаю, сельскагаспадарчага прадпрыемства, там, не ведаю, завода, зможа купляць сабе, можа быць, у крэдыт, але дарагія там таунхаўсы, прыстойныя машыны, добра жыць, бачыць перспектывы. Кожны беларус зможа. Беларусі заслугоўваюць куды большага з такім месцазнаходжаннем і такім народам. Лукашенко это все загальмаваў, і вот это вось старыя камуністычныя номенклатуршчыкі, які цягнулі нас на дно. Перспектывы вельмі сур'ёзныя. Ну, сёння на што нам трэба звяртаць увагу, так, тут многа будзе цікавых навінаў. Лукашенко ў небяспецы. Лукашенко пайшоў на вельмі сур'ёзную рызыку, тое, пра што я казаў раней. Вот Карпенкоў, этой атрады, калі Лукашенко ў ручным кіраванні не трымае лейцы ў руках,
калі яго тут знайшлі спосабы перайграць, ну это кепска можа для яго скончыцца. Там хапае і сямейных драмаў. Сергей Бульба у праграме «Карані праблемаў» падзяліўся інсайдам з Міністэрства ўнутраных справаў. Тут розная, канешне, можа быць ступень даставернасці. Выглядае як канспіралогія, але тым не менш пра тое, што праблемы са здароўем у Лукашэнкі надоўга яго не хопяць, і ён думае датычна транзіту ўлады. Хацеў бы перадаць Мікалаю, па ўзросце не падыходзіць, яшчэ юнак зусім. Віктару баіцца, таму што той Мікалая прытаўчэ. Разглядаюць варыянт перадаць Кубракову. А Кубракоў, сваю чаргу, это ж хоць па статусе нібыта вышэй пратэжэ Карпенкова. Там таксама свой мармезонскі балет, свая мыльная опера. Карацей, шмат што цікавага нас будзе чакаць, але самае галоўнае пытанне вайны і міру, таму што можа быць як мір і перспектывы для Беларусі, так можа выбухнуць і вайна. І пайшло-паехала, як кажа Сергей Грабскі. Заканадаўства, значыцца, дапрацавана ў Беларусі так, што мабілізацыю можна правесці за месяцы і мабілізаваць, в прынцыпе, адносна падрыхтаваных 250 тысяч мужчын у Беларусі і пад прыцэлам заградатрадаў на мясныя штурмы і не толькі. Уявіце, з Лукашэнкам нешта адбываецца, этая пятая калона рускамераўская бярэ Беларусь пад кантроль, і вось гэтыя вайсковыя працэсы, і што тады? Пытанне вайны і міру. Многае мы пабачым у найбліжэйшыя дні, як і з гэтай мяжой, якая можа наадварот уся адкрыцца ў хуткім часе, нечакана, а можа пераўтварыцца ў жалезную заслону. У кожным разе навінаў будзе шмат, напэўна, давядзецца запісваць відэа часцей. Я чакаю вашых каментароў на вашу думку, магчыма, памыляюся ў нейкіх ацэнках. Мне будзе вельмі цікава пачытаць. Да сустрэчы.